Вітаю вас, мае паважаныя сябры. Сёння мы пачытаем з вамі яшчэ адну казку са зборніка «Дзедава жалейка». Зборнік гэты напісаў, як я ўжо вам раней казала, Сергей Давідовіч. Гэта і паэт, і мастак, і вельмі цікавы чалавек. Я вельмі шчаслівая тым, што калісьці мне удалося з ім сустрэцца ў гэтым жыцці і пабываць у яго галерэі мастацкай, якая знаходзіцца ў горадзе Лагойску. А зараз казка «Яўсейка і дзедава жалейка». Яўсейка яшчэ не хадзіў у школу, а ўжо бегаў у лес па баравікі. Такой малечы, як ён, хадзіць у лес аднаму забаронена. Таму грыбы збіраў ён не адзін, а са сваім дзедам, якога таксама звалі Яўсей. І вось цяпер, ходзячы па лесе і знаходзячы вялізнага рудагаловага баравіка, а побач зусім маленькага, дзед Яўсей жартаваў: «Гэта мы з табой, унучак. Я ўжо старэнькі, а табе расці і расці. Не будзем іх, Яўсейка, зразаць, няхай сабе жывуць ды размаўляюць». «А хіба грыбы між сабой размаўляюць?» – здзівіўся хлопчык. Дзед паціснуў плячыма. «А хто ж яго ведае? Думаю, што на зямлі ўсе і ўсё нейкім чынам размаўляе. І грыбы, і дрэвы, і краскі. Мне здаецца, унучак, што і наша матухна зямелька штосьці спрабуе нам сказаць. Але мы не звяртаем увагі, не прыслухоўваемся да яе, на жаль». І дзед з унукам ішлі далей, зразаючы грыбы адзіночкі. Малы Яўсейка, бегаючы па лесе, вельмі любіў спяваць. Дзеду унукавы спевы увогуле падабаліся, але ў лесе дык трошкі не зусім. «Ты, Яўсейка, сваімі спевамі распалохаеш усе грыбы. Лес любіць цішыню». Хлопчык не згаджаўся. «Хіба можна песнямі каго-небудзь спалохаць? Я, дзядуля, для грыбоў спяваю, вось яны мне і трапляюцца». «Ну, спявай, спявай, калі так, прываблівай сабе грыбкі». Тут дзед, відаць, штосьці ўспомніў, бо спыніўся, і вочы яго засвяціліся маладымі агеньчыкамі. «А ведаеш, Яўсейка, калі ўжо ты такі пяюн, падарую я табе сваю жалейку. Я пра яе зусім забыўся, ляжыць на за абразамі яшчэ з тае пары, калі цябе яшчэ і на свеце не было. Састарэў я, адклаў яе калісьці і забыўся. Во галава! Ты, унучак, дасі і другое жыццё». «А што гэта за жалейка, дзядок? Чаму такая дзіўная назва ў яе? Жалейка. Каго яна жалее, шкадуе, ці каму яна жаліцца, скардзіцца?» «О, Яўсейка, у гэтай простай з выгляду дудачкі жывая душа. Яна грае жаласліва, пранікнёна. У яе жаласлівасці гора людское, у яе пранікнёнасці душа беларуса. Чыстая, светлая, узнёслая. Вось будзеш граць на ёй, Яўсейка, усё гэта і адчуеш сваім сэрцам». І пачаў хлопчык з дапамогай дзеда асвойваць з выгляду дудачкі. І пачаў хлопчык з дапамогай дзеда асвойваць, спазнаваць душу чароўнай дудкі. І настолькі Яўсейка аказаўся здатным вучнем, што праз нейкі тыдзень выводзіў такія мелодыі, што не толькі дзед, але ўсе, хто чуў маленькага музыку, дзівіліся і замілоўваліся. Ішоў час. Яўсейка вучыўся ўжо ў 3 класе і з жалейкай не расставаўся. Яму было дазволена хадзіць аднаму ў лес па грыбы, тым больш, што дзед паслабеў і мог ужо хадзіць толькі ля хаты. Цяпер Яўсейка ў лесе не спяваў, а праз жалейку нараджаў цудоўныя мелодыі. Аднойчы ён заўважыў такі вось дзівоз, што не паверыў нават сваім вачам. Седзячы на пяньку і граючы на жалейцы, ён раптам заўважыў вакол сябе шмат грыбоў, якія шчыльна сядзелі вакол яго, нібы жывыя слухачы. «Няўжо я сень на пені не заўважыў іх?» – уголас здзівіўся хлопчык.
А што калі яны збегліся паслухаць маю музыку? Не, такога, мусіць, не бывае. Яўсейка асцярожна пераступіў праз сваіх слухачоў і разгублены пайшоў далей па лесе. Знайшоўшы другі пень, хлопчык уважліва агледзеўся, адзначаючы, што ніводнага грыба няма. Паднёс да вуснаў жалейку і з хваляваннем зайграў. Ён заплюшчыў вочы і ўвесь аддаўся мелодыі, якую нараджала яго душа. У цішы лесу мелодыя гучала асабліва пранікнёна, і хлопчыку здавалася, што і лес, і зямля, і ён сам зліліся ў адзінае цэлае, ператварыліся ў чароўныя гукі. Калі ж мелодыя сціхла, Яўсейка расплюшчыў вочы і ажно войкнуў. Вакол яго зноў сядзелі грыбы ўсіх відаў. Нават прыгажун-мухамор праціснуўся ў першы рад побач з іншымі жыхарамі лесу. «Няўжо вы мяне чуеце?» – усклікнуў хлопчык. «Няўжо такое можа быць?» І сам сабе адказаў: «Конечно, можа! Вось это яно, вось, ёсць такое!» Дома Яўсейка ўсхвалявана расказаў пра усім пра дзівосы, якія збыліся зіму лесе. Бацькі яго недаверліва усміхнуліся. «Ой, сынок, ты нікому не кажы пра гэта. Такое бывае толькі ў казках». «Чаму не?» – усклікнуў дзед. «А я веру. Я даўно заўважыў, што нават птушачкі перастаюць спяваць, калі гучыць Яўсейкава жалейка». «Твоя, дзядуля», – удакладніў хлопчык. «Наша з табой, унучык», – з цеплынёй сказаў дзед. «Тваё сэрца, Яўсейка, адчула яе душу, узнёслую і чыстую, і цяпер нават вашы душы ўвасабляюцца ў чароўныя гукі». Але настаў няўмольны дзень, калі не стала дзеда. Яўсейка плакаў як ніхто, бо страціў не толькі роднага чалавека, а сябра, цікавага і шчырага, з якім жыццё набывала шматкаляровасць і сэнсоўную паўнавагу. Аднойчы Яўсейка, употай ад бацькоў, прыйшоў на магілку дзеда і, абліваючыся слязамі, зайграў на жалейцы. Ён усім сэрцам адчуў і зразумеў, чаму такую трапную назву мае жалейка і якое пранізлівае гора здольна адчуваць гэта простая з выгляду дудачка. «Мой мілы дзядуля, мой родны!» – шаптаў Яўсейка. «Я ведаю, што ты ўжо не ўстанеш з зямлі і не прахінеш мяне, але ўпэўнены, што ты чуеш, як плача без цябе у тваёй жалейцы моя душа». Прайшлі гады. Яўсейка скончыў школу, але жалейка засталася яго адданай спадарожніцай у жыцці. І ўжо ніводнае свята не абыходзіцца без Яўсейкавай жалейкі. Яна працягвае хваляваць і замілоўваць душы людзей сваёй загадкавай мілагучнасцю, зачароўваць незвычайнай шчырасцю і беларускасцю. Паважаныя сябры, шануйце тых, хто побач з вамі, шануйце сваіх блізкіх, дзядуляў, бабуляў, сваіх бацькоў. Гэта вельмі важна, і ваша душа заўсёды будзе поўніцца добрымі і прыемнымі ўспамінамі пра сваіх продкаў. Дзякую вам за ўвагу. Да сустрэчы на канале «Казкі на канапе».